Тема нашага сённяшняга урока Аркадзь Куляшоў «Надспаленай вёсцы». Мы «Надспаленай вёсцы». Мы ўжо крыху з вами знаёміліся з гэтым вершам, так? І гаварылі, якой тэме прысвечаны гэты верш. І нездарма, напэўна, ў праграму гэты верш менавіта ў гэты час. Раніца сакавіцкая, у нас сёння ў гэтым годзе так цёмная раніца сакавіка. І вось нямецкі атрад, спецыяльны атрад у ворагаў, который займаўся пакараннем людзей, так? Забівалі, палілі. 49 чалавек, у тым ліку 75 дзяцей, былі і толькі невялікай колькасці людзей, адзін дарослы і 5 дзяцей змаглі выратавацца. Выратаўся Іосіф Камінскі, і на руках ён трымае забітае дзіця. Уяўляеце гэты помнік, так? Гэта вёска, канешне, яна ўжо не была адбудавана, а яна у нас як помнік, як напамін пра тое, што здарылася, так. І гэта не адзіная вёска ў Беларусі, мы таксама з вамі